Ідэя выдаваць газету ў віцебскай дыяцэзіі ўзнікла ў ксяндза Віктара Місевіча. Як кажа Зміцер Лупач, ён у сваю чаргу часта задумваўся, чаму ў віцебскай дыяцэзіі, якая ў 2009 годзе адзначыла дзесяцігоддзе, няма свайго друкаванага выдання. І калі на пачатку 2011 года ксёндз Віктар звярнуўся да яго з прапановай працы ў новай газеце, то з радасцю пагадзіўся. Але на пачатку трэба было ўсю гэтую ідэю аформіць юрыдычна. Дзякуючы курыяльнаму юрысту, спадарыне Валянціне Адамцовай, якой у 2011 годзе давялося нават перарваць сваё лячэнне ў санаторыі, цягам аднаго сакавіцкага дня усе неабходныя дакументы былі падрыхтаваныя і накіраваныя ў Міністэрства інфармацыі. Супрацоўнікі міністэрства замест месяца, неабходнага па закону для гэтай працэдуры, разгледзелі нашу прапанову цягам 2 тыдняў. 5 красавіка 2011 года наша газета атрымала дзяржаўнае пасведчанне аб рэгістрацыі, а першы нумар быў падпісаны ў друк 14 красавіка 2011 года. Лагатып газеты стварыў Цімур Берніковіч, тады навучэнец Глыбоцкай гімназіі, а цяпер вядомы айцішнік. Вынікам яго працы, створанай яшчэ школьнікам, мы карыстаемся да гэтага часу. У першым нумары каталіцкага весніка ў 2011 годзе на першай паласе былі спачуванні біскупа віцебскага Уладзіслава Бліна з нагоды страшнай трагедыі тэракту ў мінскім метро. Так ужо атрымалася, што першы нумар быў азмрочаны такой сумнай навіной. Але калі пагартаць падшыўку весніка за мінулыя 10 гадоў, то рэдка ў якім выпуску не знойдзецца матэрыял пра нейкую людскую бяду ці трагедыю. Цярпенне спадарожнічае нам часам не па нашай віне і заўсёды супраць нашага жадання. Што мы можам зрабіць як вернікі, як хрысціяне? Мы насамрэч можам многае. Мы можам пастарацца Божае Слова, добрую вестку зрабіць рэальнай і дзейснай у сваім жыцці. 3 снежня 2012 года распачаў працу сайт нашай газеты katoliknews.by. Папяровыя газеты, хочам мы таго ці не, паступова сыходзяць у гісторыю, а выданні масава пераходзяць у інтэрнэт. У 2014 годзе, на жаль, зламыснікам удалося моцна пашкодзіць наш сайт. На рэдкалегіі было прынята рашэнне перастварыць сайт нанова. Распрацоўкай заняўся Мікіта Бобрык з Бягомля. 6 снежня 2014 года карыстальнікі ўбачылі абноўлены партал katoliknews.by. Ён змяніўся знешне. Дадаліся новыя рубрыкі. Інтэрфейс сайта распрацаваны такім чынам, што навіны можна зручна праглядаць праз мабільныя прылады. Сайт аўтаматычна падстройваецца пад памеры вашага смартфона ці планшета. У свой час нам вельмі сур'ёзна дапамаглі каталіцкія фонды Кірха ін Нот, Рэновабіс і Цэнтр дапамогі касцёлаў на ўсходзе пры каталіцкім епіскапаце Польшчы, а таксама фонд пры епіскапаце Злучаных Штатаў Амерыкі, прафінансаваўшы набыццё дарагой, але сучаснай і прафесійнай журналісцкай апаратуры. Мы заўсёды памятаем і вельмі ўдзячныя нашым спонсарам за падтрымку і разуменне нашай сітуацыі. Працай над кожным нумарам штомесяц электроннай версіяй штодня займаюцца ксёндз Віктар Місевіч, галоўны рэдактар, нягледзячы на абавязкі ў курыі, знаходзіць час, каб таксама падзяліцца Божым словам праз перыядычны друк. Зміцер Лупач, тэхнічны рэдактар. Леанід Юрык, мастацкі рэдактар, фатограф і аператар. Марына Сінкевіч, рэдактар сайта і фатограф. Юрась Бабіч і Алена Пажога, нашы карэктары. Ірына Радзевіч, зараз у дэкрэтным адпачынку. Вікторыя Колзун, якія працуюць на сайце, а таксама рыхтуюць для вас рубрыкі пра версвыя веды і літургічны каляндар. Вольга Будкіна, якая малюе дзіцячую старонку. Марына Ткач, якая працуе на сайце і рыхтуе артыкулы па псіхалогіі. І шмат іншых людзей, якія нам дапамагаюць, дасылаючы свае лісты на адрас рэдакцыі, тэлефануючы. Дзейнасць рэдакцыі была б немагчымай
калі б не падтрымка дабрачыннага таварыства «Карытас» Віцебскай дыяцэзіі, на якой юрыдычна ускладзены абавязкі выдаўца газеты. Заслугай дырэктара ксяндза-каноніка Андрэя Аніскевіча з'яўляецца афіцыйнае працаўладкаванне супрацоўнікаў рэдакцыі. Шчыра дзякуем біскупу віцебскаму Олегу Буткевічу за разуменне, бласлаўленне і падтрымку каталіцкага весніка. Дзякуючы яго пастырскай мудрасці і апецы, сёння кожны з вас, дарагія сябры, можа трымаць у руках папяровае выданне «Каталіцкі веснік» і гартаць у сеціве старонкі партала katolicnews.by. Нам заўсёды прыемна чытаць і чуць вашыя водгукі адносна нашай працы. Цікавасць працы ў каталіцкім выданні заключаецца ў тым, што мы, не зважаючы на сваю чалавечую абмежаванасць, дакранаемся да нечага звышнатуральнага, боскага. Хочам выказаць удзячнасць нашым дарагім ахвярадаўцам, якія жывуць у розных кутках Беларусі. Гэта кожны ваш цяжка запрацаваны рублік дапамагае нам выдаваць каталіцкі веснік і ўтрымліваць сайт katolicnews.by. Вялікая ўдзячнасць усім чытачам газеты за падпіску і падтрымку малітвай, дасланыя лісты, а таксама ахвяраванні. Разам мы зможам многае. Ну а цяпер крыху фактаў. Першы нумар каталіцкага весніка знаходзіцца ў Ватыкане. Рэдактар ксёндз Віктар Місевіч асабіста перадаў яго для папы Бенедыкта XVI падчас сустрэчы з арцыбіскупам Клаўдыё Марыя Чэлі, старшынёй папскай рады па сродках масавай камунікацыі. Самы тыражны нумар газеты быў падпісаны ў друк 25 верасня 2019 года. Колькасць экземпляраў 13 300 штук. Самы малаколькасны нумар 2300 экземпляраў быў падпісаны ў друк 19 мая 2011 года. Праца ў рэдакцыі ў сувязі з дэдлайнам бывае і начной. Самы начны выпуск – гэта 27 нумар газеты ў 2013 годзе. Ён быў падпісаны ў друк ноччу ў 2 гадзіны 48 хвілін. Юбілейны нумар на пяцігоддзе быў 24-палосным выданнем і цалкам каляровым. Каталіцкі веснік – гэта адзінае каталіцкае выданне, якое можна выпісаць праз белпошту і не шукаць у касцёлах, а чакаць дома ў паштовай скрыні. За 10 гадоў працы колькасць супрацоўнікаў рэдакцыі вырасла. Над першым нумарам працавалі 6 чалавек. На сённяшні дзень выпуск кожнага нумара каталіцкага весніка – гэта вынік працы 11 чалавек. Вырасла палоснасць газеты. Першы нумар вярстаўся як 8-палоснае выданне, напалову чорна-белае, напалову каляровае. Быў час, калі ўсе нумары весніка выходзілі ў колеры палоснасцю 16 старонак, на сёння гэта 16 старонак, напалову чорна-белае, напалову каляровае. У Віцебскай дыяцэзіі найбольш чытаюць веснік паводле дадзеных белпошты ў глыбокім, Паставах, Браславе, Докшыцах і Мёрах. У Гродзенскай, у Астраўцы, Ашмянах, Лідзе і Смаргоні, у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, у Маладзечне, Мядзелі, Вілейцы і Валожыне. За 10 гадоў каталіцкі веснік падаражэў напалову. У 2011 годзе падпісная цана была 750 рублёў за адзін нумар. У першым паўгоддзі 2021 года падпісная цана 1 рубель 22 копейкі за нумар газеты. Самы дарагі кошт весніка быў у 2016 годзе – 8000 недамінаваных рублёў за нумар. У 2011 годзе за $1 можна было набыць 4 нумары газеты. Сёння толькі 2 нумары. Самыя далёкія пункты, адкуль рабіліся рэпартажы – гэта Партугалія, Італія, Украіна, Польшча, Латвія і Эстонія. Калектыў рэдакцыі каталіцкага весніка ўзнагароджаны дыпломам за першае месца у аглядзе конкурсе па ўжыванні беларускай мовы сярод рэгіянальнага друку ў 2014 і 2019 годах. Узнагарода прысуджана таварыствам беларускай мовы імя Францішка Скарыны. У 2019 годзе сайт каталіцкага весніка заняў першае месца па наведвальнасці сярод беларускамоўных сайтаў Віцебшчыны. За 10 год рэдакцыя некалькі разоў змяняла месцазнаходжання. Першы нумар газеты вярстаўся ў кватэры тэхнічнага рэдактара Змітра Лупача. Затым быў толькі стол у адным з офісаў нашых сяброў, які дазволіў на працягу 3 гадоў працаваць над выпускам газеты раз у месяц. 28 верасня 2014 года
рэдакцыя размясцілася ў сваім памяшканні, дзякуючы дазволу папярэдняга глыбоцкага пробашча ксяндза Мечыслава Янчышына, які падтрымаў дыяцэзіяльную газету і выдзеліў месца ў будынку старой плебаніі. 16 мая 2019 года было асвечана новае памяшканне рэдакцыі каталіцкага весніка. Дзякуем цяперашняму пробашчу парафіі Святой Тройцы ў Глыбокім ксяндзу Мікалаю Ціхановічу за размяшчэнне рэдакцыі ў парафіяльным доме імя ксяндза Юзефа Францкевіча, а таксама за супрацоўніцтва і падтрымку. 15 чэрвеня 2016 года біскуп Олег прызначыў ксяндза Віктара Місевіча канцлерам Віцебскай дыяцэзіі, а 12 лістапада 2019 года падчас урачыстасці святкавання 20-годдзя Віцебскай дыяцэзіі біскуп Олег абвясціў аб прызначэнні ксяндза Віктара грэміяльным канонікам Віцебскага катэдральнага капітула. Нягледзячы на тытул і вялікую працу ў курыі, ксёндз Віктар не пакідае сваё дзіця і надалей застаецца галоўным рэдактарам весніка. У рэдакцыю за 10 год працы даслана каля 4000 ахвяраванняў ад нашых чытачоў і 804 інтэнцыі ў газетную закрыстую. Нас актыўна падтрымліваюць каля 300 ахвярадаўцаў. Створана 60 дзіцячых старонак. З 2015 года штогод рэдакцыя распрацоўвае гульню самаклейку для дзяцей на перыяд адвенту. А цяпер запрашаем да прагляду невялічкага фотаальбома «Як працаваў веснік за гэтыя 10 год». Адзіная мэта, дзеля якой існуе медыяпраект «Каталіцкі веснік» – гэта абвяшчэнне Евангелія беларусам і не толькі.
Мы вельмі горача жадаем, каб добрая вестка пра збаўленне чалавека увайшла ў кожны дом.